Прывітанне спадарства. Недавно было 9 мая, дзень перамогі. Много пра што казалі, у тым ліку пра партызан. Вельмі шмат міфаў на эту тему. І я хочу прачытаць вам заканчэнне адной, як мне падалося, цікавай кнігі. Называецца «Советские партизаны в 41-44 годах. Мифы и рэчаіснасць» Богдана Мусяла. Это польский историк. Итак, слухайте. Офіцыйна прапагандаваны пасля Другой сусветнай вайны гістарычны вобраз савецкага партызанскага руху павінен быў служыць легітымізацыі камуністычнага панавання ў СССР. Гістарычныя падзеі ў адлюстраванні, адпаведна з дырэктывамі камуністычнай партыі, фальсіфікаваліся і замоўчваліся такім чынам, каб дагадзіць палітычна-ідэалагічным патрэбам. Архіўныя матэрыялы, якія маглі паставіць пад пытанне гэты прапагандысцкі вобраз, трымаліся пад найстражэйшым сакрэтам. Толькі крах камунізму і адкрыццё архіваў далі магчымасць пачаць крытычнае і навукова абгрунтаванае адлюстраванне гісторыі савецкага партызанскага руху. Тагачасная савецкая прапаганда, як і пазней савецкая гістарыяграфія, зрабілі ўсё, каб даказаць, што савецкі партызанскі рух падчас Другой сусветнай вайны быў усенародным і добраахвотным. Згодна з гэтым у Беларусі увесь народ спантанна, але адначасова пад кіраўніцтвам партыі ўзяў у рукі зброю і павёў зацятую, самаахвярную і ўрэшце рэшт пераможную барацьбу супраць нямецкіх захопнікаў. Адкрытыя і выкарыстаныя ў рамках гэтага даследавання крыніцы абвяргаюць гэтыя да сёння пашыраныя прапагандысцкія міфы. Так, партызаны 41-го года фармаваліся супрацоўнікаў НКУС і НКДБ, міліцыянераў, партыйных і іншых савецкіх актывістаў і работнікаў, а таксама камсамольцаў. Такім чынам, размова ідзе пра людзей, якія яшчэ раней падтрымлівалі савецкі рэжым і мелі ад гэтага карысць. Акрамя таго, летам і ранняй осенню 41-го года спантанна ўзніклі шматлікія групы і атрады, якія складаліся з афіцэраў і салдат Чырвонай арміі, што адбіваліся ад сваіх частак, а часткова з савецкіх актывістаў, якіх накрыла хваля вермахта, людзей з народа, калгаснікаў рабочых. Сярод савецкіх партызанаў 41-го года амаль немагчыма было знайсці. Наадварот, мясцовае насельніцтва адыграла важную ролю ў разгроме савецкага партызанскага руху 41-го года. Яно дапамагала нямецкім захопнікам высочваць партызанаў, камуністаў і камсамольцаў, супрацоўнікаў НКУС і міліцыі, а таксама іншых савецкіх актывістаў, якія засталіся. Падтрымка мясцовага насельніцтва ў барацьбе супраць партызанаў вырашальным чынам садзейнічала поспехаў немцаў у барацьбе з партызанамі летам і восенню 41-го. Гэтая падтрымка адначасова выкрывае хлюслю прапагандысцкага тэзіса пра ўсенародную партызанскую барацьбу. Паварот у Беларусі адбыўся вясной 42-го, калі тысячы збеглых або вызваленых военнапалонных да салдат і афіцэраў, якія адбіліся ад сваіх часцей, што да таго часу жылі і працавалі на вёскі, у сувязі з рэкрутаваннем на працу ў Германіі, паўцякалі ў лясы. Яны далучыліся да ўжо наяўных груп і атрадаў ці стварылі іх самі. У гэтым спантанным працэсе значную ролю адыгрывалі некаторыя моцныя асобы, якія ўмелі дамагчыся прызнання і ідэалагічна былі загартаваны ў савецкім духу. Гэты працэс падрабязна выкладзены у дадзенай працы на прыкладзе падраздзялення палкоўніка Уладзіміра Нечапаровіча. Далейшы пераломны момант у развіцці партызанскага руху склала стварэнне Цэнтральнага штаба партызанскага руху ЦШПР 30 мая 42-го года, начальнікам якога быў прызначаны партыйны дзеяч Пантелеймон Пономарёв.
інтэнсіфікаваць і развіваць яго далей яго барацьбу. Заснаванне цэнтральнага штаба дало магчымасць скласці план адзінай стратэгіі партызанскай вайны, якую можна было ажыццявіць на практыцы. Это прынесла змены ў вядзенні барацьбы савецкіх партызанаў. Дарэчы, недавно глядзеў одну цікавую перадачу, чаму савецкі падкрэсліваецца тут савецкі партызанскі рух. На самой справе на нашай тэрыторыі рух партызанскі быў вельмі рознабаковы, і савецкія партызаны это была толькі адна з плынь. Былі яшчэ польскія партызаны, напрыклад, армія Краёва, былі украінскія, літоўскія партызаны, былі где-то долучавшиеся до чьего-то руху, где-то самостойные габрэйскія партызаны. І яны, в общем-то, яны кожныя малі сваё камандаванне і свае ідэі. Напрыклад, тое самыя партызаны арміі Краёвай асноўнай задачай лічылі ахову насельніцтва на тых тэрыторыях, якія лічыліся іхняй тэрыторыяй дзеяння. Савецкія партызаны до мясцовага насельніцтва зусім по-іншаму адносіліся. Это маё адступленне, это не маў кнігі. Читаем далей. Зимой 42-43 года и весной 43 в асноўным склалася арганізацыйная структура савецкая партызанская руха, што існувала до конца нямецкай акупацыі. Арганізацыйная структура, якая паводле афіцыйных дакладаў была комплекснай і шчыльнай, не азначала, аднак, што адпаведныя штабы сапраўды і паступова ажыццяўлялі аператыўнае кіраванне падраздзяленняў, якія дзейнічалі на іх тэрыторыі. Этому перашкаджала ў першую чаргу нерэгулярнасць і адсутнасць сувязі. Адзінай рэальнай магчымасцю налажвання кантактаў была радыёсувязь. Цэнтральны штаб з самага пачатку намагаўся пашырыць яе. Аднак, нягледзячы на якія-сякія поспехі ў гэтай сферы, гэтая сувязь, якая ў большасці выпадкаў не працавала, была з адным з галоўных слабых месцаў савецкага партызанскага руха ў Беларусі. Савецкі партызанскі рух у Беларусі разгортваўся тэрытарыяльна вельмі нераўнамерна і быў адметны стварэннем зон, занятых партызанамі, у якіх нават яны стваралі савецкія уладныя структуры. Праўда, вобласці, занятыя партызанамі, увогуле былі эканамічна малаэфектыўнымі ці неэфектыўнымі і нават для беларускіх умоў вельмі рэдка заселенымі. У гэтых зонах канцэнтравалася найбольшая частка атрадаў партызанаў Беларусі. У ліпені 42 года Пономаренко, як начальник цэнтральнага штаба партызанскага руху, галоўнай задачай савецкіх партызанаў аб'явіў дыверсіі на камунікацыйных шляхах, найперш на чыгуначных лініях. Нягледзячы на першапачаткова значныя поспехі, агульныя вынікі з савецкага пункту гледжання былі далёка незадавальняючымі. Шырокамаштабныя планы на ліпень 42 года нельга было ажыццявіць, бо існавалі вялікія цяжкасці дастаўкі пільна патрэбных партызанаў мін, выбуховкі і ўзбраення. Пасля арганізацыйных пертурбацый у сакавіку і красавіку 43 года Пономаренко ў ліпені 43-го распарадзіўся распрацаваць вялікі план для рэйкавай вайны, у якой павінны былі прыняць удзел усе партызанскія падраздзяленні, з якімі мелася сувязь. Пачатку жніўня 43 года план быў прыняты. Паводле нямецкіх дадзеных, савецкія партызаны разбурылі са жніўня да лістапада 43 года рэйкавыя шляхі агульнай даўжынёй крыху больш за 600 кіламетраў. То есть ровным одноколейному чыгуначному полотну 300 километров даўжынёй. Канцэнтраваныя напады на чыгуначныя лініі прычынілі нямецкім акупантам адчувальныя страты і ўяўлялі сур'ёзную пагрозу шляхам падвозу. Аднак, ужо ў другой палове верасня 43-го нямецкія войскі забеспячэння зноў вярнулі сітуацыю пад кантроль, што часткова было дасягнута ўзмоцненай арховай часткай. Наступныя тыдні і месяцы
подрывы чыгунак на беларускай тэрыторыі пайшлі на спад. Нямецкія шляхі падвозу працягвалі функцыянаваць, хоць як і раней, подрывы здараліся адносна часта. С 3 верасня 1943 года всё большую ролю для партызанскага руху в Беларусі адыгрывала наступленне чырвонай арміі. Наступальны марш савецкіх войскаў і звязаны з ім рух лініі фронту да беларускай тэрыторыі восенню 43 вызначылі цяпер развіццё і актыўнасць савецкага партызанскага руху да лета 44. Восенню 43 года ўсходнія і цэнтральныя раёны Беларусі сталі фронтавымі і прыфронтавымі тэрыторыямі, якімі цяпер кіравала камандаванне вермахта. Партызаны сутыкнуліся не з больш ці менш выпадкова сабранымі і малавопытнымі войскамі, а з выпрабаванымі ў баях фронтавымі падраздзяленнямі. У шматлікіх буйных аперацыях, якія часткова працягваліся да чэрвеня 44 года, партызаны неслі вялікія страты. Праўда, гэтыя нямецкія поспехі працягваліся толькі кароткі час. У канцы чэрвеня 44 года нямецкія часці у сваю чаргу трапілі ў кацёл, які ўтварыла чырвоная армія. Аднак у паспяховым прасоўванні наперад і бесперапынным разгроме групы армій «Цэнтр» у рамках летняга наступлення чырвонай арміі савецкія партызаны в Беларусі не адыгралі вялікай ролі. До конца ліпеня 44 года войскі чырвонай арміі прагналі нямецкіх акупантаў з усёй тэрыторыі Беларусі, а партызаны пакінулі свае лагеры ў лясах, на балотах і вёсках. У ліпені і жніўні 44 года асобныя партызанскія атрады былі распушчаны, а партызаны ці ўключаныя ў шэрагі чырвонай арміі, ці самыя палітычна надзейныя, накіраваныя на працу ў савецкія дзяржаўныя партыйныя органы і органы бяспекі. Апошнія адыгралі вырашальную ролю ў аднаўленні савецкіх структур улады ў Беларусі. Ставілі уладу, зноў адраджалі былыя партызаны савецкія. Значыць, рэпрэсіі, якія праводзіліся, былі, в прынцыпе, і на іх сумленні. Это мои слова, это не з кнігі. Савецкія партызаны ў Беларусі у параўнанні з іх вялікай колькасцю дасягнулі адносна малых ваенных поспехаў у барацьбе з нямецкімі захопнікамі, асабліва ў разбурэнні нямецкіх ліній забеспячэння фронту. Яшчэ менш паспяховымі яны былі ў сферы ваеннай выведкі на карысць чырвонай арміі, якая летам 42-го была аб'яўлена Сталінам адной з асноўных задач партызанаў. Савецкая гістарыяграфія, а таксама сённяшняя беларуская часткова-расейская гістарыяграфія перадаюць вобраз савецкіх партызанаў, якія галоўным чынам змагаліся супраць нямецкіх акупантаў, нямецкіх салдат і афіцэраў, нямецкай паліцыі, СС і супрацоўніцкай нямецкага акупацыйнага апарату. Насамрэч, партызанская штодзённасць у Беларусі і на іншых акупаваных немцамі тэрыторыях была, аднак, іншай. Большасць ваенных акцый і аперацый партызанаў былі накіраваныя супраць мясцовых абаронцаў айчыны і іншых антысавецкіх элементаў, супраць мясцовай дапаможнай паліцыі і мясцовых злучэнняў. Дазірай, што там. Большасць поспехаў савецкія партызаны ў Беларусі дасягнулі ў барацьбе супраць нямецкай акупацыйнай адміністрацыі і беларускага мясцовага кіраўніцтва. Апошняе было выканаўчым органам нямецкага акупацыйнага апарату і мусіла выконваць на месцы яго мерапрыемствы. З вясны 42-го года партызаны сістэматычна ажыццяўлялі напады на сельскія адміністрацыі, лясніцтвы, тарфазаводы, лесапільні, малатарні, млыны, дзяржгазы. То есть ваявалі зусім не з арміяй. На працягу 42-го года гэтыя напады з пункту гледжання немцаў набылі катастрафічныя памеры
і стварылі пагрозу функцыянаванню нямецкага акупацыйна-гаспадарчага апарату. Вартых увагі вынікаў партызаны ў Беларусі дасягнулі таксама развалі так званых калабарацыянісцкіх злучэнняў. Тысячы паліцаяў і удзельнікаў тутэйшых злучэнняў перабеглі, асабліва з 43-го года, да партызанаў і потым змагаліся разам з партызанамі супраць немцаў. Адной з найважнейшых перадумоў для разгортвання партызанскага руху з'явілася наяўнасць зброі, амуніцыі, выбухоўкі і вопраткі. Недахоп і адсутнасць забеспячэння партызанаў зброяй, амуніцыяй, выбухоўкай і мінамі быў адной з галоўных прычын, калі нават не галоўнай прычынай увогуле, малой эфектыўнасці партызанскай барацьбы ў Беларусі. У адрозненне ад гэтага, савецкія партызаны ў Беларусі не мелі вялікіх праблем у справе забеспячэння сабе прадуктамі харчавання і вопраткай. Яны харчаваліся і праналіся амаль выключна з мясцовых рэзерваў. Гэта значыць за кошт мясцовага насельніцтва. Якім цяжкім і небяспечным не было жыццё партызанаў, і якой вострай не была бы іх пагроза для нямецкіх акупантаў, партызанская вайна ў першую чаргу цяжкім грузам клалася на плечы мясцовага насельніцтва. Яно, мясцовае насельніцтва, стала галоўнай ахвярай гэтай брутальнай партызанскай вайны паміж франтоў, якой трапіў. Гэтая акалічнасць прывяла да таго, што беларускае насельніцтва ў час нямецкай акупацыі мусіла несці вялікія страты. Хоць нямецкая акупацыйная палітыка адносна этнічнага беларускага насельніцтва спачатку не была арыентавана на генацыд. Нямецкія акупанты абавязалі мясцовых жыхароў з самага пачатку судзейнічаць у барацьбе з партызанамі. Адначасова запалохвалі, аб'явіўшы пра калектыўную адказнасць за напады да нямецкіх салдат. Гэтым самым яны ускладалі адказнасць за партызанскія напады на цывільныя асоб, якія ў іх не ўдзельнічалі. То есть немцы, як і партызаны, зрабілі нашых людзей, беларусаў, крайнімі. Іх білі і тыя, і тыя. З ростам партызанскага руху становішча беларускае насельніцтва рабілася ўсё горшым. Партызаны учынялі свае акцыі ў першую чаргу супраць паліцаяў, бурмістраў, старастаў і ўсіх антысавецкіх элементаў. У тым ліку, значыць, і беларусаў, якія спрабавалі неяк узрадзіць Беларусь. Правільна, неправільна, но яны спрабавалі это зрабіць. Што жылі ў вёсках супраць партызанаў, якія ўсё мацнелі. Мясцовыя сілы правапарадку, што, як правіла, былі дрэнна ўзброеныя, былі абсалютна бессільныя. Партызаны сістэматычна зачышчалі занятыя ці кантраляваныя імі тэрыторыі ад усіх антысавецкіх і спачуваючых немцаў элементаў. Яны адначасова прымушалі астатняе насельніцтва быць паслухмяным. Асабліва гэта тычылася забеспячэння прадуктамі харчавання. Зброяй, амуніцыяй, вопраткай, а даволі часта і гарэлкай, алкаголем. Акрамя таго, партызаны павялічвалі свае шэрагі прымусовай мабілізацыі. Сельскае насельніцтва, у першую чаргу беларусаў, трапіла ў бездапаможнае становішча залежнасці ад партызанаў. На тэрор партызанаў, які быў накіраваны на тых, хто хацеў ісці за імі, немцы рэагавалі тэрорам супраць тых, хто супрацоўніцаў з партызанамі. Часцей за ўсё пад прымусам. Нямецкія акупанты правялі шматлікія дробныя і буйныя аперацыі, што фармальна былі накіраваныя супраць партызанаў. У канчатковым выніку, аднак, іх пакутвала ў першую чаргу насельніцтва тэрыторый, дзе вяліся баі, трапляючы паміж фронтам. Нямецкія акупанты распрацавалі канцэпцыю мёртвых зон. Это значыць сістэматычнага ачышчэння ад насельніцтва забойствамі і вывазам, рабаўніцтва
і спалювання цілих територій, які німецькі окупанти не в стані були утримувати, хоча б непрацяглий час. Самий горший лёс падчас німецької окупації напаткав, однак, єврейське насельніцтво. Усі євреї, які залишилися в Україні з літа 41-го, систематично знищалися. До кінця 42-го року більшість євреїв в Білорусі були забиті. Декілька тисяч жили ще в особних гетах. Ці були хлопці. Євреї, яких чекала тотальне знищення, оказували пасивний активний супротив. Але єдиним реальним шансом вижити були тільки учебки. Многие євреї утекли з гетто в навокольні ліси і імкнулися вижити там. Вирішальну роль для виживання утікачів відігрували величезні і непроходні ліси, у яких і не могли сховатися. Більшість утікачів євреїв не могли сподіватися, як вижити на солідарність неєвреїв. Наоборот, вони повинні були здобувати собі продукти харчування і вопратку. Як правило, гвалтовно, типу ограждаючи сили. Так само, як і совєтські партизани. Не було в цій війні чорних і білих. Були різнокольорові, як бачите. Збився. Ну, почекайте. Як і партизани. Гэта зноў-такі выклікала незлічоныя скаргі з боку пакрыўджаных сельскіх жыхароў неяўрэяў, што спрабавалі абараняцца ад гэтых даволі часта гвалтоўных гаспадарчых аперацый. Утваралася зачараванае кола гвалту і антыгвалту, якому далі пачатак масавыя забойствы яўрэяў. Найбольшы шанец на выжыванне мелі тыя яўрэйскія ўцекачы, якія далучыліся да савецкіх партызанаў. Звыш таго, на тэрыторыі сённяшняй Беларусі існавалі шматлікія дробныя яўрэйскія сямейныя групы і групы выжывання, што дзейнічалі ці ў кантакце з партызанамі, ці самастойна. Яны складаліся, як і большасць іншых яўрэйскіх партызанаў, з уцекачоў з гета. Гэтыя групы, як правіла, не вялі ваенных аперацый супраць ворага, а канцэнтраваліся на выжыванні ў лясах. Асабліва небяспечнымі для іх былі нямецкія аперацыі, накіраваныя супраць партызанаў, бо яўрэйскія групы былі дробныя і часта дрэнна ўзброеныя. Але таксама партызаны-марадзёры і звычайныя крымінальныя банды ўяўлялі для яўрэйскіх уцекачоў у лясах вялікую пагрозу, таму што тыя лічыліся лёгкай і адначасова вартай здабычай. Некаторыя уцекачы жылі ў панічным страху перад савецкімі партызанамі. Для іх сітуацыя ў лясах была непрадказальная. Большасць савецкіх партызанскіх падраздзяленняў не прымалі іх і часткова нават пераследавалі, а іншыя, наадварот, былі на іх баку і дапамагалі ім. Даволі часта даходзіла да забойстваў і нападаў на яўрэйскіх уцекачоў з боку савецкіх партызанаў. Большасць польскага насельніцтва вітала ўваходжанне немцаў на былыя усходнепольскія тэрыторыі летам 1941 года. Нямецкая польская палітыка прывяла, аднак, вельмі хутка да працверджання сярод палякаў. Антысавецкі настрой палякаў неўзабаве быў перасілены антынемецкім. Савецкі бок цяпер імкнуўся выкарыстаць новаўзніклы антынемецкі настрой сярод палякаў як інструмент для сваіх мэт, якія, аднак, у першую чаргу вырашаліся палітычнымі, а не ваенна-стратэгічнымі меркаваннямі. Забеспячэнне тэрытарыяльных заваёў восені 1939 года і дальнейшыя экспедыцыянісцкія ўклады вызначалі з мяжы 1942-1943 года савецкую пазіцыю ў польскім пытанні. Гаворка ішла пра тое, каб па магчымасці больш абяскровіць польскі народ у бессэнсоўнай у ваенных адносінах і нероўнай барацьбе супраць нямецкіх акупантаў. Ну, наконт бессэнсоўнай, тут, я думаю, можна вельмі спрачацца, но тут напісана так. У наступныя месяцы, паралельна з наступальным маршам Чырвонай арміі на захад,
савецкія кіраўнікі радыкалізавалі сваю польскую палітыку, якая нарэшце вылілася ў савецка-польскую партызанскую вайну, то есть паміж савецкім партызанскім рухам і польскім партызанскім рухам. Савецкі партызанскі рух у Беларусі ў адносінах да вялікай колькасці партызанаў увогуле адыграў адносна малую ваенна-стратэгічную ролю у германа-савецкай вайне. Савецкаму кіраўніцтву не ўдалося з масы партызанаў фармаваць ударную бездольную сілу, стварыць другі фронт і так паставіць пад пагрозу лініі забеспячэння немцаў. Каб гэта разладзіла іх уласны фронт. Савецкі бок быў таксама не ў стане дастаткова забяспечыць партызанаў зброяй, амуніцыяй і выбуховымі рэчывамі. А я чуў ад некаторых людзей, хто былі партызанамі, з кім успеў гутарыць. Яны лічылі, што это было не выпадкова, а проста баяліся іх дастаткова ўзброіць, каб яны потым не павярнулі зброю ў адваротны бок. Проста ім не давяралі. Акрамя таго, савецкі партызанскі рух у Беларусі аказаўся цяжка кіроўным. Стварэнне зон з вялікай колькасцю партызанаў было на сярэдні і доўгі тэрмін праблематычным, а ў ваенным сэнсе контрпрадуктыўным. Усё гэта ніякім чынам не прыніжае заслугі партызанаў, якія, нягледзячы на надзвычай неспрыяльныя рамачныя ўмовы, смела і рашуча змагаліся супраць нацыянал-сацыялістычных акупантаў, як, напрыклад, палкоўнік Владзімір Нечапаровіч. Ой, дастаюць камары, выбачайце. Са сваімі мужчынамі і жанчынамі. Яны ніяк не былі выключэннем, і даволі часта партызаны плацілі самую высокую цану за іх рашэнне пачаць узброеную барацьбу супраць нямецкіх акупантаў. Вялікая частка з іх пачала сваю барацьбу не таму, што яны былі прынцыпова за савецкі рэжым і савецкую палітыку, а таму, што былі прымушаныя да гэтага бесчалавечнай акупацыйнай палітыкай нацыянал-сацыялістаў. А ў радзе выпадкаў прымушаныя былі яшчэ і дзеяннямі саміх партызанаў. Гэта асабліва тычыцца тысяч тых, хто адбіраўся або адбіліся або збеглых з ваеннага палону салдат і афіцэраў чырвонай арміі, яўрэйскіх уцекачоў з гета, і беларусаў, рускіх, палякаў, што засталіся жывымі у бязлітаснай нямецкай барацьбе з партызанамі, якая адабрала сотні тысяч цывільных ахвяр. Вось і ўсё. Это меркаванне таго чалавека, якога я кніжку, дарэчы, чытаў. Кніжка цікавая. Месцамі я даваў свае каментары. Тое, што думаю я, карыстаючись і другімі